Говорить и показывая «Свобода». В эфире «Пражский акцент». С вами я, Юрий Дракохруст, и мои коллеги, соразмовцы сегодняшние, Сергей Лавриненко, блогер. Привитание, Сергей. Вітаю. Сергей Навумчик, оглядальник радио «Свобода». Сергей, привитание. Вітаю. И Петр Рудковский, директор Белорусского института стратегичных исследований. Привитание, Петр. Добрый день, господарство. Сённяшняя наша сесія пачынаецца, я бы пачаў з цытаты з Віктора Бабарыкі. Ён в адным са сваіх інтэрв'ю апошніх перад арыштам, перад затрыманнем прыгадаў кнігу знакамітага гішпанскага філёсафа Артегі і Гассета «Паўстанне масаў». Вось паводле Бабарыкі, тое, што мы зараз назіраем у Беларусі, гэта паўстанне масаў. Ну, паўстанне ці не паўстанне, это асобная тэма, але цікавае пытанне, я бы его задаў так, якіх масаў? Вот я прачытаў у аднаго блогера, прыхільніка Лукашэнкі, паўтарэнне расійскага вызначэння, якое вельмі шырока ўжывалася падчас пратэстаў на Балотнай в 11-12 годзе. Кряклы. Крэатыўная кляса, што вот, маўляў, тое, што мы зараз у Беларусі назіраем, гэтае паўстанне, гэты пратэст, гэта менавіта крэатыўнай клясы. Это значыць, ну, скажем так, дробнай беларускай буржуазіі. Невялічкіх прадпрымальнікаў, студэнтаў, інтэлігенцыі, і вось незадаволеныя яны. А як бы акрамя этого, калі ўжо карыстацца расійскімі, так бы мовіць, аналогіямі, Уралвагонзавод, якому этот пратэст абсолютно чужы, ён в баку стаіць, плячыма паціскае. Сергей Лавриненко, вот вы згодны з такой трактоўкай? Не, зусім не згодны. Па-першае, не згодны з вызначэннем крэатыўнага класа, як вось і дробнай буржуазіі, як нечага адзінага, бо крэатыўныя класы — это такія постіндустрыяльныя людзі, адмыслоўцы, якія працуюць там у постіндустрыяльнай эканомікі, там, напрыклад, дызайнеры, фотографы, журналісты, праграмісты і так далей. Вось. А вось уся гэта гісторыя ў Беларусі ў гэтым годзе пачалася, наадварот, з нізоў, то бок з Ціханаўскага, з яго прыхільнікаў. А гэтай рэгіёны, гэта, ну, там, канешне, ёсць буржуазія ў тым сэнсе, што гэта там, мабыць, нейкія гандляры, мабыць, нейкія гастарбайтары, то бок людзі вольныя ад дзяржавы. Але, ну, нельга назваць іх, ну, вызначыць іх як крэатыўны клас. Гэта першае. Па-другое, канешне, не. Ну, пратэст нашмат больш шырокі, чым толькі вось гэтая такая сталічная, там, баемная публіка, так? І калі, можа быць, такое ўражанне ёсць па апошніх акцыях, калі сталічная моладзь выйшла, так, это маладыя студэнты, у іх ёсць доступ да інтэрнэта хуткага, яны хутка рэагуюць на розныя навіны, напрыклад, вось Сімбалбай крама зачынілася, і там ужо чарга стаіць. Вось гэта кряклы. Але ж нельга казаць, што гэта толькі адзіны клас, які там пратэстуе. Сацыяльная база пратэста нашмат шырэйшая. Петр, а як бы вы описали это коло? Вот, ведаеце, я, до речі, бачыў некое даследаванне, вельмі цікавае, украінскія сацыёлогі паглядзелі сацыяльную дэмаграфію Нябеснай сотні, людзей, якія загінулі на Майдане. І гэта былі не кряклы. Это аўтамеханікі, супрацоўнікі нават каких-то сельгаспрадпрыемстваў, выхадцы з маленькіх гарадоў, в асноўным заходняй Украіны, але не толькі. То есть гэта зусім не тыя людзі, якія, скажем, выходзілі на Балотную у Расіі ў 11 годзе. А вот цяперашні беларускі пратэст, цяперашняе беларускае паўстанне масаў, то, пра што вот казаў Сергей Лавриненко, вот гэтыя дзве плыні, ну, умоўна кажучы, Ціханаўскага і Бабарыкі, хто больш, як яны суадносяцца?
Ну, Ціханаўскіх это пратэснае насельніцтва, да якога пасля падтрымкі з боку Сявярынца і Пазняка далучыліся таксама нацыянальна арыентаваныя грамадзяне, то бок для которых нацыянальная ідэнтычнасць, нацыянальныя каштоўнасці, там беларушчына уяўляюць сабой важнасці, которые інтэрпрэтуюць эпоху Лукашэнкі як эпоху знішчэння беларускасці. Вось. Ну, але у сувязі са з'яўленнем Бабарыкі і часткова таксама Цапкалы актывізаваліся таксама іншыя слаі грамадства. Гэта сярэдні бізнес, гэта айцішнікі, гэта шмат хто таксама з уладных структураў. Пэўная надзея на змену культуры кіравання, новага тыпу менеджмента, яна пабудзіла многіх, которые до гэтага часу не мелі такога асаблівага жадання там пратэставаць, заяўляць там пра свае правы і так далей. Вось. Што праўда, попыт на дэмакратыю, прычым не тое, што там на брэнд дэмакраты, але на падзел уладаў, на адыход ад гэтай традыцыі моцнай рукі, ён ужо даволі даўно у Беларусі. Там год таму увесну БІС апублікаваў аналітычны агляд, там адна з высноваў была такая, што попыт на дэмакратыю, прычым такую рэальную дэмакратыю, ён даволі высокі. Больше за 50%. Ну, толькі што у сувязі са з'яўленнем, такім трохі нечаканым з'яўленнем новых асобаў, вось гэты попыт сапраўды актывізаваўся. Рэч, якая вельмі часта адбываецца ў постсавецкіх краінах, і ў Расіі, і ў Беларусі, што мы як бы жывем сваёй бурбалцы. Мы живем в своей бурбалце в Фейсбуку, мы живем у коле своих, ну, може не однодумцев, але у коле людей, ну, вот как бы своей культуры, своего некого коду. Вот я вельми часто людям задаю питание, кажу, вот у вас там шмат сяброў в Фейсбуку, да, там, у кого 5000, у кого. Колькі з іх маюць вышэйшую адукацыю? Я упэўнены, што ў большасці, ну, адсоткаў 90, а іх всего ў Беларусі, між іншым, людзей просто з вышэйшай адукацыяй, я не кажу там прасунутых, прагрэсіўных, каля 20%, а 80% это зусім іншыя людзі. І вот мы сядзім в этой бурбалцы, і мы глядзім, а там шмат людзей, нам здаецца, да вся Беларусь такая. А потом приходит день Че, и як у Лермонтова, Грушницкого не было на краю обрыва. Мы высветлим, что это повстание массов, одно было у нашей бурбалцы, а не в Беларуси. Вы не выключаете, что зараз то же самое может быть? Петр, Петру задание. Ну, значит, конечно, жыццё у соцсетках адрозніваецца ад рэальнага жыцця. Вось, тым не менш, нават калі взять Facebook, то на дадзены момент налічваецца 1 мільён беларускіх карыстальнікаў Фейсбука. Ну, тут, конечно, рэдукаваць толькі да адукаваных не выпадае. Конечно, сацыяльныя сеткі маюць сваю спецыфіку, свае алгарытмы, которые спрыяюць наладжванню контактаў і спрыянню вось такіх сяброўскіх і аднадумскіх, стварэнню таких вот сетак. Вось, поэтому, конечно, внутри соцсеток могут быть самые разные, параллельно існаваць самые разные субкультуры. Вось. Тым не менш, яны даюць магчымасць вельмі хуткай, вельмі імклівай камунікацыі. Ну і валодаюць пэўным мабілізацыйным патэнцыялам. На прыкладзе там арабскай вясны гэта мы добра бачылі. Вось, поэтому, ну, и аналогично, вот, что с Падором Сергеем так само было згадано, вот, такие раптоўныя, даволі хуткія реакции громадянам, ці там на сімбальбай, ці там на зборы подпісаў, пікеты з нагоды збору подпісаў, ну, яны становятся максимумом дзякуючы соцсеткам. И далёка, и люди, которые реагуют далёка не только тыя, которые уже традыцыйна палітызаваны. Сергей Наумчык, а як вы ставіцеся до гэтага пытання, вот это, до гэтага эффекта бурбалки? Ведаеце, я памятаю, у 2011 годзе я как-то улез у гутарку спадара Дыянова, які быў коаардынатарам
ну, вот этой вот революции в социальных сетках, які в 2011 годзе пісаў, што, значит, нам патрэбныя заводы для маўклівых акцыяў. Я ему тады спытаў: а вы патрэбныя заводам? Так вот, заводам Бабарыка і Ціхановскі патрэбныя? Ну, спачатку, што датычна бурбалкі. Сапраўды, бурбалка, вот это адчуванне бурбалкі, так сказать, жыцця ў нейкай, так сказать, ну, замкненай прасторы, оно для людзей палітызаваных мае вельмі вялікую небяспеку. Я прыгадываю, як больш як 30 гадоў назад, калі ў Віцебску я пісаў пра тэатр, ну, выступаў як тэатральны крытык, быў проста пагружаны ў гэту сферу. Мне здавалася, што вот весь горад вот, ну, цікавіцца гэтым тэатрам, так сказать, все павінны гэтым жыць. Конечно, это зусім не так. Гэта сапраўды вялікая праблема. І вось калі правесці паралелі, якія ты пачаў, і гаспадар Пётра, значит, про социальные сетки, то я бы сказал бы так, что вось калі, ну, я умоўна буду казаць, калі раней актыўнасць, палітычную актыўнасць выяўлялі карыстальніка Фейсбуку, то зараз пайшлі аднакласнікі. Это прынцыпова, так сказать, аўдыторыя аднакласнікаў, это прынцыпова іншая аўдыторыя. У якой ступені яны ім патрэбныя? Ну, калі вельмі так спрошчана казаць, мне так падаецца, што вось Ціхановскі, ён прабудзіў вось тое, што мы называем шырокія народныя масы, якія не ангажаваны ніякім чынам у палітыку, і палітыка это было не іх, это нешта там адбываецца далёка, а іх цікавілі толькі вот іх уласныя нейкія сацыяльныя, ну, мы іх называем сацыяльныя, нават так іх не называюць, там праблема заробка, пенсія, значыць, вось каб там вуліцу заашфальтавалі, вот такое. Дык зараз гэта зусім іншая сітуацыя, якую мы назіраем. Правда, тут таксама падзел. Вот больш такая публіка, ну, палітычна прасунутая, палітычна дасведчаная, она, конечно, адразу стала на бок Бабарыкі. Акрамя вось той групы нацыянальна арыентаваных актыўных людзей, пра якую гаспадар Пётра узгадываў. Дзякуючы, магчыма, тут я з ім магу пагадзіцца нейкім заклікам і северынцы Пазняка. Але як толькі Сергей Ціхановскі быў арыштаваны, яна, гэтая група, значыць, Бабарыкі, папоўнілася і многімі з тых, хто быў спачатку за Ціхановскага. Гэта яшчэ было да вылучэння Бабарыкі. То бок, вот гэта вот сапраўды вельмі цікава, што мы зараз назіраем. Абсолютно простыя людзі, ну, я разумею всё тут, так сказаць, ну, заганнасць фармулёўкі простыя людзі, але калі мы гаворым пра такія сацыяльныя слаі, бо я ў Віцебску, ну, пастараўся па максімуму з улікам, так сказаць, з таго, што гэта сталіца пандэміі, пагаварыць з тымі, хто подпісы збіраў і за аднаго, і за другого, і з іншымі. Дык вось тут сапраўды назіраецца такое, што людзям абсалютна часам усё роўна, за каго яны будуць за лідара пратэсту. Лідар пратэсту апынуўся за кратамі Ціхановскі, яны перайшлі да Бабарыкі, ставячы подпісы таксама і за Святлану Ціхановскую. Ці патрэбны ім Ціхановскі Бабарыка? Я думаю, што зараз, ва ўсякім разе, у Бабарыкі, у яго вельмі такі даволі высокі аўтарытэт у самых розных сацыяльных слаёў, бо, напрыклад, вось нават гэтая ініцыятыва з рэферэндумам, яна адразу першы дзень там сабрала пад 10 тысяч, калі я не памыляюся, прыхільнікаў, запісаліся, падалі заявкі ў ініцыятыўную групу, пры тым, што яны не маюць, большасць гэтых людзей, 99%, я сам ледзь разабраўся, у чым там справа, яны не маюць элементарнага паняцця, што он прапановвае і чым, скажем, якія дадае плюсы, якія мінусы. То бок, гэта вялікі, так сказаць, аўтарытэт як лідара пратэстных настроіў. А вось што будзе далей з гэтым пратэстам? Вот тут, канешне, вельмі вялікая праблема, і мне так падаецца, я думаю, што вось зараз улада будзе раскалываць грамадства па гэтых двух лініях. Адна гэта там эліта, ці, як ты кажаш, мелкая буржуазія, так сказаць, буржуі пузаты, а другі народ, які быў падмануты. Вот мне здаецца так. Звернуть увагу на один аспект вот этой ситуации, такой, ну, я бы сказал, культурно-социологичный, может быть. Вот я думаю, что одним из мощных моментов вот этой всей кампании была довольно такая съедливый комментар Валера Цепкала, который, может, и не самый головный гулец,
который сказал, ну сколько можно вот эти вот коровки, доярки, трактор, иди на тракторах и так далее. Ну, Беларусь давным-давно городская краина. Причем цікаво, вот когда взять статистику, Беларусь самая урбанизованная краина региона разом с Россией. И Польша, и Литва, и Украина, да Нямецчины. Там повсюль больше сялян, чем в Беларуси. Беларусь городская краина. И здавалося, ну, сапраўды, вот, велизарный контраст. А может быть и нет. Потому что Беларусь это не только Минск. Это и маленькие городки, это и нават и Минск, и там Витебск. Частка значная людей, включенная в войсковый оборот. То есть люди, там нават и горожане, в вёску поехали, бульбу посадили, потом собрали у себя там на присадебном участку. То есть вот наколькі, на ваш погляд, вот цяперашняе это паўстанне масаў, яно як бы матывуецца эстэтычна. Что вот тое, что Лукашенко як бы говорить, паўтарае, як там Кремль возил, памятаете, мяхи бульбы Путину в палате на тебе, так сказать, наколькі вот это, ну вот як бы мотивует чужесть нават вот культурного кода. Сергей Лавриненко. Ну, глядзіце, зараз 2020 год, і калі мы усіх выбаршчыкаў просто падзелім, пабачым, колькі з іх было паўнагадовымі, каб галасаваць у 94 годзе. І з'явіцца тое, што палова выбаршчыкаў, яны просто фізічна ім не было 18 год у 94 годзе. То бок вырасла ўжо нават не одно пакаленне, а ўжо некалькі пакаленняў, якія ну, просто яны чужыя да гэтай павесткі. Вось нават не да эстэтыкі, эстэтыка там зразумела, а нават вось тая мова, на якой там Лукашенко размаўляе, яна можа быць незразумела без такого палітычнага кантэкста паглыблення. Вось я б не казаў, што ну, гэта, на мой погляд, вельмі вялікая такая памылка думаць, што недзе ёсць там нейкі такі вялікі клас людзей, якія такія забітыя, там нейкія сяляне, і так яны ёсць, але ж зараз ну, у 2020 годзе, паўтаруся, там тым сялянам, якім было 20 год пры развале Савецкага Саюза, ім ужо зараз 50. І што мы бачым? Мы бачым тое, што ну, апошні самы папулярны ролик зараз папулярнасць з нейкі жыцця, дзе трактарыст на тракторы на свой смартфон записывае з крытыкай, ну, там, як гэтая выбарчая камісія фарміруецца і так далей. І ну, гэта ж трактарыст, гэта ж той самы электорат, але ну, у яго таксама ёсць смартфон, ведае, як рабіць відосы, і он гэта ўсё дасылае. Петр Рудковский, а як бы вы на это пытанне адказалі? Вот згадзіцеся, что все ж таки Лукашенко вот просто подкресленно весь час показывая вот эту свой как бы селянский бэкграунд. Что ўжо не зусім правда, потому что ну, он 30 гадоў жыве ў горадзе. И причем в городе он как бы в вышэйшым слое грамадства жыве. И тем не менш, вот он весь час это подкрэслівае. Он трапляе, ці он вот абсолютно промахивается, краіна ўжо зусім іншая, вот як сказаў Сергей Лавриненко. Ці ізноў жа, вот мы говорим про свою бурбалку. Вот магчыма. И той же Цапкала, які там в свой ПВТ, там хипстеры вакол, там с планшетами и гэтак далей. А может быть, это вот все ж таки меньшесть. Ну, тут два момента. Один психологичный, другой социально-коммуникационный. Ну, психологичный такі, что, як у Польши есть такая приказка, что чым янак у молодости насякне, то и до конца жыцця пронясе. Ну, значит, молодость Лукашенки ну, пройшла у сельской мясцовости. Ну, и он там реализовался, видать, это зрабіла на ім такі трывалы адбітак, ну, і яму просто дзеля патрэб самаэкспрэсіі, а значная частка самаэкспрэсіі адбываецца публічна. Ну, і ён гэта рэплікуе.
Вось, наколькі гэта шкодзіць, наколькі гэта адбівае там патэнцыйны электарат ад яго, но сам факт таго, што ён згадвае гэтыя сельскія там сюжэты, трактары, камбайны, там, то, як там бульбу возіць ці капае, ну, яно, гэта такі больш-менш нейтральны фактор. Значыць, адных ён можа адпіхваць, іншых, наадварот, ён можа прыцягваць. Вось. Ну, трэба тут пагадзіцца ўсцяж, пагадзіцца з тым, што Лукашенко мае пэўную такую камунікацыйную харызму. Ну, на яго месцы мог бы быць хто-кольвечы іншы, мог бы расказваць там пра свае якія-небудзь там хоббі, там падарожжы, не абавязкова там пра сельскую мясцовасць. Таксама, калі б з такой харызмай расказваў, гэта таксама магло б выклікаць сімпатыю. Больш сур'ёзная праблема ў выпадку Лукашенко. Ну, вот згадзіцеся, Петр, вот я вас перепыню, вот коли взять всех лидеров, скажем, СНД, ну, например, и диктаторов, и не диктаторов, многие из них, так бы мовить, не надто там аристократичного походження, у тим ліку з вёсок. Але вот у вёску гуляє тільки Лукашенко. Згадзіцеся. Ну, так сталося. Тут я б не спрабаваў бы вынаходзіць нейкія такія глыбокія заканамернасці. Вось, это залежыць ад многіх такіх, ну, чыста індывідуальных момантаў. Вось, спецыфіка харызмы, спецыфіка навыкаў, спецыфіка тых паспяховых кейсаў жыцця, тады, калі яму удавалася вось на такой камунікацыі вельмі добры контакт зладзіць з насельніцтвам. Ну, і гэта сапраўды ў свой час гэта удавалася. Ну, і зрэшты, і пазней не так дрэнна. Карацей кажучы, я да таго, што сам факт вось такой камунікацыі, ён нейтральны, у сэнсе ён не іграе нейкай такой негатыўнай ролі. Больш сур'ёзная праблема – гэта яго менеджерства, значыць, такая супярэчлівая, часцяком агрэсіўная, нагружаная такімі выхаваўчымі рытуаламі. Ад гэтага, ну, у першую чаргу самі чыноўнікі вельмі моцна ўжо стаміліся, і гэта многіх па-сапраўднаму выводзіць сябе з луе. Вось, поэтому унутры сістэмы там я моцна перакананы, што шмат жадаючых вызваліцца ад такога менеджменту, і тут Бабарыка, ну, можна сказаць, што проста з'явіўся як дар з нябёсаў. Я ўжо тут, ну, гавару як бы такімі з перспектыве пэўнай часткі вось там номенклатуры, там сістэмы, як там прыгажэй назваць гэта. Вось. То гэта, канешне, гэта Лукашенко, ну, ўжо у свой час магло неяк так гуляць яму на руку, але цяпер гэта гуляе ўсё больш і больш супраць яго. Вось гэтая культура, дакладней, бескультур'е менеджменту. Это спонтанное, хаотичное, агрессивное кіраванне. Сергей Навунчик, я хотел звернуть увагу, вот обмерковать, попросить от вас подтвердить и опергнуть. Вот у меня такое адчуванне, что зараз, ну вот, скажем, некие грамадские парадыгмы, яны як бы зрабілі некую петлю. Бо вот калі прыгадаць выборы там 2006-2010 году, это як бы была такая парадыгма актыўнай, прагрэсіўнай, правільнай, прасунутай меншасці. Вот ёсць людзі, якія там за Европу, за рынкавую эканоміку, яны правільныя. Астатнія, ну, такія, не вельмі разумеюць, і гэтае сваімі рашучымі дзеяннямі патлумачаць ім, як яно мае быць. Многие уже забыліся, дарэчы, что вот часы перабудовы, конец 80-х, пачатку 90-х годов, вот этот як бы, ну, пратэст, антыкамуністычны рух, ён быў менавіта такой народніцкай парадыгмай. Не мы лепшыя, а мы разом с народом. Мы такія, як усе такія, як мы, нас большасць. Так вот, ці не адбылася такая петля, то есть, что у дадзены момент, як бы, цяперашні период, як бы вот вернулось это народництво. Вот эти элитистские мотивы 6-10 году, яны, ну, калі не зніклі, то яны значна больш слабые, чем былі тады. Юра, я с тобой абсолютно згодны, я таксама про гэта думаў. Ну, калі прыгадываць 89-90 год, я, скажем, могу уласны опыт прыгадаць. Я журналист, сын даволі высокопоставленага партыйнага работніка, быў вылучаны
Зусім, причым без всялякага свайго жадання, это я просто, клянуся. Нічога, просто пальцем не вырушыў для гэтага. Пасля вот этой перамогі над Віцебскай АЭС быў вылучаны 6 віцебскімі заводамі, прычым бюджэтаўтворнымі заводамі. Там, здаецца, быў інстытут фізікі цвёрдага цела, але вот 5 ці 6 заводаў таксама. Абсолютно, я хадзіў на гэтыя заводы, абсолютно простыя, вот тое, што мы ўжываем, так сказать, простыя людзі, і ў іх былі гэтыя памкненні да дэмакратыі, да свабоды, да зменаў пэўных, прычым яны значна больш рэзка, значна больш, радыкальна выказывалі іх, чым, скажем, трупа там Віцебскага абласнога тэатра ці ў нас там в рэдакцыі абласной газеты. Это так. І вот зараз мы назіраем гэта таксама, прычым тут вельмі шмат па чым супадае. Напрыклад, тады Михаил Сергеевич Горбачов быў, дай бог памяці, колькі там, 5 ці 6 гадоў ва ўладзе, але ён уже пэўным надакучыў, не будзем казаць чаму, так сказаць. Тут вельмі шмат людзей, з якімі я гутарыў у Віцебску, кажуць, 26 гадоў, колькі можна, сыдзі, хопіць. То бок нават уже вот такога кшталту прэтэнзій, і я яшчэ вось што сказаў. Я згодна з Петром, што вот гэтыя ягоныя кароўкі, там цёлачкі, што яшчэ там у яго было, так, козачкі, так, козачкі, значыць, яны, мне здаецца, не выклікаюць такога ўжо асаблівага непрымання, выклікаюць такі лёгкі гумар. Калі вось гэтыя кадры Машэрава, які взяў касу і касіў, правда, іх паказалі толькі на наступны дзень пасля смерці яго, просто выклікалі, я памятаю, усяго народа, ах! Значыць, то зараз это, конечно, выклікае усмешку, але я не думаю, што адрынанне, бо все мы, я хтосьці пісаў, я не памятаю, з пісьменніку беларускай, мы все з хат. Я сам, там, гараджанін, умоўна, там, в лепшым выпадку з другого пакалення. Нават урбанізаваны Віцебск ці Менск, не будзем забывацца, што яшчэ 30, там, 40 гадоў назад яны былі ў 2 разы, напэўна, менш, Менск то дакладна, і гэта людзі прыехалі з вёсак. Яны, для іх гэта яшчэ, скажем, калі я бачу гэтую касьбу, як Лукашенко косіць там ці гэтыя кавуны перакідвае з дзяўчатамі, мне толькі што шкада гэтых дзяўчат. Яны, напэўна, лепш бы недзе там у бары з Марціні сидзелі з ім там, я не знаю. Але ў мяне гэта не... Бо ў мяне таксама дзед касіў, я не касіў сам, але дзед касіў. Але, вось калі... А вот што выклікала ў людзей, я вот бачу, па Віцебску, Менску, я там адзін дзень пабыў, што вельмі іх моцна раздражніла, і я думаю, што настроіла, просто разгарнула некаторых, гэта, скажем так, здзеклівыя рэплікі Александра Григоровича падчас пандэміі. Вот гэта все народзец там, потым всіх... Тоўсты памёр. Так, ведаеце, всіх у Віцебску абурылі вось гэтыя выказванні пра актора Коласаўскага тэатра, які быў першай афіцыйнай ахвярай, што чё ты ходзіш, тебе 80 лет. Першае яму было не 80, а 70. По такой логіцы кажуць, так табе таксама ўжо, так сказать, ты не хлопчык, табе не 30. І вось гэтыя здзекі, што нічога няма, это псіхоз. У Віцебску, дзе сапраўды пандэмія гуляла, дзе старым людзям, якія там хварэлі на нешта, не звязанае з лёгкімі, казалі, знаеце, не кладзіцеся ў бальніцу, бо у вас там адразу просто вы падхопіце гэты вірус, чыстых зон няма, гэта людзей абурыла страшна. Людзі, напэўна, здольныя ўсё цярпець, але вот здзека, праз здзек людзі не могуць пераступіць. Сёння в праскім акцэнце з вами былі я, Юрый Дракахруст, і мае калегі, госці Сергей Лаўрыненка, Пётр Рудкоўскі і Сергей Навумчык. Да новых сустрэчаў і сачыце за развіццём падзеяў на сайце Свабоды, свабода.орг. До пабачэння.